дабіла ачыўкі да чараўнікоў і не магу зразумець, у што хацелася пагуляць. Ну, як звычайна, гэта залежыць дакладна ад таго, чаго жадаецца. У мяне заўсёды 100% варыянт для тых, хто жадае нешта файнае, тое, што рэкамендую літаральна ўсім. Гэта Outer Wilds. Гульня сама па сабе выйшла ўжо даволі так, дзесьці, можа 5, можа 7 гадоў таму. Гэта даволі утульная гульня, дзе вы гуляеце за іншапланецяніна, які ў сваёй маленькай утульнай зорачнай сістэме, там літаральна адна вёска на ўсю планету, і планета сама па памерах, ну, па тыпу з гандлёвы цэнтр. Яны маюць сваю касмічную праграму. Ты першы з гэтых іншапланецян, які атрымлівае сабе ў рукі прыборы, які дазваляе перакладаць надпісы старажытнай расы, якая жыла раней да іх у гэтай сонечнай сістэме. Гэта гульня на даследаванне, на твою асабістую зацікаўленасць. І чым больш ты ў гэтай гульне пабавіш часу, тым больш ты не зможаш ад яе адарвацца. Калі гэтую гульню прайсці, вы не зможаце прайсці яшчэ, таму што тое, што вы даведаецесь, яе сюжэт і лор, гэта і ёсць ваша ўзнагарода. Я спрабаваў яе перапрайсці, і амаль немагчыма перапраходзіць, таму што гэта гульня на адзін раз, але вельмі файны раз. Так што я вельмі рэкамендую. Я рэкамендую яе ўсім. Гэта гульня лёгка трапіць у мой топ-5 гульнян усяго часу. Справа ў тым, што я не магу вам расказваць больш пра гэтую гульню, таму што ўсё, што вы можете пра яе даведацца, гэта спойлеры, а спойлеры гэта адзіны... Выбухнула! Халера, я гару. Трэба было рухавікі ўсё ж такі адчапляць першую чаргу, а потым займацца астатнім. Дык вось, наконт Outer Wilds. Яна, з-за таго, што яна такая сюжэтна арыентаваная, усё, што вы можете пра яе даведацца, пра любую механіку, пра тое, што ёсць у гульне, гэта пазбаўляць вас ад вашага задавальнення першаадкрывателя. Калі вы штосьці знаходзіце, яна можа прывесці вас да іншага месца і падказаць вам, што дзесьці там, яшчэ на іншай планеце, ёсць яшчэ іншы кавалак, які можа распавесці вам далей гісторыю. І па крыху па ланцужку вы ўсё знаходзіце.